Здароў. Сёння 9 лютага і гэта чарговы дыалог Дэкскіллера, ужо 20 юбілейны. Усіх з перамогай, усіх віншуем, ура, віншуем усіх датычных. Першае, що я хацеў сказаць, увогуле я не вельмі хачу мантаваць гэты дыалог, таму давайте прыскорымся, магчыма, намагацімся максімальна неяк без зайвых рэчаў, вельмі спадзяюся. І першае, што складана не заўважыць, спадзяюся, так што гук стаў лепей, якасць гука, якасць запісу палепшылася сапраўды, і гэта дзякуючы таму, што новы мікрафон, ура, ахуець! Вось, з Wildberries ўзяў, нешта мне стрэльнула ў галаву, што не хачу я сядзець, пярдоліцца з наушнікамі. Я падключаў раней проста наушнікі свае бесправадныя, і ў іх выкарыстоўваў і мікрафон тамтэйшы. Заебала! Вось, ёсць такое. І вось я захацеў проста вось такую дуру, каб она стаяла, каб она просто была падключана, і я мог яе выкарыстоўваць. Сапраўды, вось яна падключана, вось такая хуйня, вось сюды зараз гавару. Спадзяюся, што гучыць добра. І па-другое, вось, магчыма, таксама, што можна было заўважыць, калі я распіжуся сапраўды неяк надзвычайна, то, да, магчыма, гэта відэо будзе нават больш за 15 хвілінаў, таму што я нарэшце зрабіў не лахаўскі верыфікаваны аккаунт. Я некалькі разоў у гэтых дыалогах казаў, што у мяне не верыфікаваны аккаунт, таму я магу толькі 15 хвілінаў записываць відэа максимум. Вось ёсць такое абмежаванне. Я не ведаю нахуя, але ёсць такое абмежаванне. Яшчэ там нельга загружаць вокладкі, было нельга спасылкі пакідаць у апісанні. Наколькі я разумею, гэта гэтым пафіксіцца. Дарэчы, тады атрымоўваецца, што вось мае быць спасылкі. Калі будуць спасылкі, то это цудоўна. Я тады пакіну спасылку на свой телеграм-канал. Ахуеть! Да, там я ўжо тут открываць не буду, ладно, абыйдземся. Я забыўся дадаць на слайды. Там у мяне ёсць трыка, куды я з нейкай іншай рэгулярнасцю пошчу нейкія рэчы. Тут я даўненька не посціў нічога, таму што я хацеў... У мяне былі нейкія пляны спачатку зрабіць ахуенна, а потым пахваліцца. Але ахуенна я дагэтуль не зрабіў. Трэба будзе запусціць, дарэчы, хоць што-небудзь, это ўжо... Даўно там нічого няма. У любым разе, калі YouTube мне дазволіць, то спасылка ў апісанні будзе. Калі вам рабіць нехуй, можаце як бы нешта з этой спасылкай зрабіць. Напрыклад, уставіць там сабе куды-небудзь. Завёў драку. Так, вось, дарэчы, сапраўды, зноў жа, вось атрымоўваецца у мяне нарэшце верыфікаваны аккаунт на YouTube. Да, я яго не мог 5, сука, месяцаў верыфікаваць, просто таму што я еблан і не мог правільна увесці нумар тэлефона. То бок я калісьці спрабаваў, я уводзіў нумар тэлефона, Google мне казаў, што хуйню уводзіш, неправільна. Я падумаў, што, значыць, паходу беларус забанена, паходу у нас нельга. І, не атрымаецца верыфікаваць. Ё-маю. Потым я спрабаваў сёння, паглядзець увогуле, што за праблема, можа, як гэта можна паспрабаваць вырашыць. Яно просто прайшло, яно просто спрацавала, і все, і у мяне цяпер просто верыфікаваны аккаунт. Таму такія справы. Але ці значыць гэта, што цяпер відэа на гэтым канале будуць больш якаснымі? Ніхуя. Нет. Сумняваюся. То бок, вось сёння я падрыхтаваў гэтую прэзентацыю. Да, наўмысна я адкрыў не на весь экран, таму што не хачу на весь экран, нешта мне... Не хочу. Мне нязручна, няёмка мне, вот, когда презентацыя на весь экран открыта. Але, да, тут я падрыхтаваў са смехуёчкамі, з усякімі прыкалюхамі, але я вельмі сумняваюся, што так буду рабіць кожны раз. Просто вот сёння у мяне быў настрой пасядзець, папрыкалвацца, параспісваць, прадаваць эти прыкалюхі.
Але першасна увогуле я так і планаваў, што я не хачу, каб дыўлёг у мяне займаў зашмат часа. То бок вось у ідэале для мяне было б якраз просто я сяжу нешта працую, нешта распрацоўваю, ствараю, потым хопа раз на тыдзень ці там раз на месяц, ці яшчэ з якойсьці рэгулярнасцю і так далей. Адкрыў OBS, націснуў кнопку запісу і расказаў, што зрабіў, што новага, паказаў, всё, ББГГ. Да, магчыма, гэта не самы лепшы варыянт дыўлогаў для такога нейкага прамоушана сябе жа. Але, ну, типа, я сумняваюся, што я хацеў бы просто рабіць вот такі фармат дыўлогаў, который, ну, прям як паўнавартасныя відэа, да, як і на іншых вот каналах, ну, часта робяць, як я бачу. Ну, але паглядзім, пажывем, пабачым. Можа яшчэ што памяняецца. Але, шчыра кажучы, у мяне яшчэ ёсць вось якраз такі ідэя аднаго нефарматнага відэа, якое, магчыма, вось цяпер з куды большай верагоднасцю я змагу рэалізаваць. І яно, мне падаецца, будзе нашмат даўжэйшым за 15 хвілінаў. Але, відавочна, гэта яшчэ трэба час, а часу ў мяне нават на тое, чым я цяпер займаюся, няма. Паглядзім. А цяпер да самой гульні. Першае, што было зроблена за гэты тыдзень, гэта былі дададзеныя анімацыі атакі. Ага, можам паглядзець у прамым этэры, як яно выглядае, да, от крышачку пададавалася, вось, цяпер чувакі дёргаюцца, калі яны атакуюць ворага. Можна ўбачыць, што ўсё яшчэ ў пацука здароўе сыходзіць у мінус. Яшчэ мы можам націснуць, ну, вы не пабачыце, але я пабачу, што я націснуў літару Т, і яно паставілася на паузу. Да, нават так, нават анімацыя ставіцца на паузу, але, типа, гэта не прям поўнасцю пауза, бо, ну, типа, гэта там time, virtual, шо-та, вот такая хуйня. Ой, блядь, закрый, тиш, ой, ё-моё, што адбываецца, які жах. Да, это, значыць, main, debug, і вось просто вельмі хутка дадаў, вельмі не хацелася вазіцца, просто калі націскаецца літара Т, то virtual time паузіцца і все. І вось так вось яно працуюць. А чо, я закрыў гульню, шкада. That's a shame. Але так зноў жа, вось можна сапраўды паузіць. Гэта вельмі зручна, што нарэшце можна паузіць, бо нарэшце можна спакойна, ў спакойных абставінах, без зайвых дёрганяў, зайвых кампанентаў, просто падрыгаць, якія значэнні, цікавыя словы, которые тут прысутнічаюць, которые яшчэ абавязкова разгледзім. Але, да, вот, это першае. Гэта вот першае, што было дададзена. Што яшчэ было? Quality of life. Фічы некаторыя. Ну, тут крышачку вось якраз таки так. Я тут забыўся, правда, пералічыць. Я ўжо згадаў толькі ў працэсе запісу. Вось цяпер. Што я дадаў яшчэ зупынку часу. Але апрача гэтага я яшчэ дадаў, ну, такую невялічкую хуйнёшку, што вот можна абраць і можна націснуць, блядь, ПКМ націснуць, ён типа пойдзець. То бок тут типа ёсць рэжымы ў іх атакі, што типа ён вось мануальны, ён аўтаматычны, типа што мы можам ім задаць, куды мы хочам, каб яны ішлі. Можам яму задаць, што всё, цяпер ён будзе ісці атакаваць першага бліжэйшага. Гэтаму таксама всё, ён пашоў. Яны цяпер пиздзяць пацука ўдваях. Пацуку мы точно нічого задаць не можам, бо это вораг. Ворагам кіраваць мы не можам. Лагічна. Это вельмі дробная рэч. Ну, типа, ранее просто трэба было націснуць, потым націснуць кнопку там 1, каб пераключыць у ручны рэжым, і толькі потым ставіць яму цэль. А цяпер можна, зноў жа, ён у аўтаматычным рэжыме, можна хопа адразу націснуў без націскання зайвых кнопак. Супер! Яшчэ што было? Яшчэ былі дададзеныя вось масці картак, сапраўды, вось як тут бачна, пікі, хрэсце, у тым ліку, ну, відавочна, можна любыя, да, яны на лету пераключаюцца, сьют. Хаця, дарэчы, пэўна, не так добра адпрацуюць. Вось, яно пераключылась, там памянялась. Калі ўключу хард, то яно ўпадзець, да, яно ўпадзець з выключэннем, бо я там у адным месцы, мне ўжо было настолькі лень з гэтым вазіцца, я ўжо не памятаю, дзе статы, я там памятаю, тудушку паставіў. Вось, туду, калі, да, калі чырві, калі звонка, то туду. І таму яно падаюць. Можна, канешне, паставіць не туду. Похуй. І вось так. Туду, всё.
допустим, потым магчыма штось нават зраблю з гэтым. Чамусьці оно, сука, доўга грузіцца. Нібыта мне падаецца, што мне атрымоўвалася зрабіць хутчэй кампіляцыю. Так, у мяне дададзены, калі што, спадзяюся, вось яно так працуюць, што Бэві, Dynamic Linking, але ўсё адно вось доўга кампілюецца. Хуй зна. Капец, ён трудзіцца нешта зусім, нешта вельмі яму цяжка. Во, всё. Так, і сёння цяпер сапраўды можна чувакам гэтым сьют памяняць хардс, все, вось вот чырві сталі, вось звонкі сталі. Але яго тут, пэўна, я толькі цяпер падумаў, што ў яго зайвыя кампаненты застаюцца. Health bar, не бачу. Зугаманіцеся, хопіць. Space на то бок пікі, ну типа у яго застаўся кампанент, што яго нібыта масць ягоныя гэта пікі, але яго не пікі ніхуя. Да, это я толькі цяпер сапраўды падумаў, трэба будзе выправіць. І да, тут вот масці прям як у нейкай такой цікава выглядаючай невядомай мне гульні. У Майнкрафте зроблена, это магчыма хайпіксель, там вот міні-гульня, что-то такое, да. Прикольно выглядалі, блядь, зрабілі миленько. Вось яшчэ що ж там, нейкія словы вот это вот как раз таки, что я тут открыл, хуйню нейкую. Что яшчэ было дададзена? Sparkle, запал. Гэта механіка, вось якую як раз таки я на гэтым тыдні придумаў. Ой, што... Ідэя такая. Давай у самой гульне. Ну, тут насамрэч ніхуя бачна не будзе, але будзе, ну да, калі яны будуць што далей ўсё болей і болей пиздзіцца, то яны хіба больш дамага калісьці пачнуць заўдаваць. Да, карацей, ідэя ў тым, што типа механіка запала, да, што больш юніт знаходзіцца вось у гэтым у баі, што больш ён у нас власне открывается вот этот раунд, то больше юниты типа полепшаются, да, с часом, что вот атрымоўваць вот этот запал. То бок гэта вот такая идея, что каб у нас не было, калі у нас надто доўга ідзе раунд, то каб типа дамаг збольшваўся і у ворагаў, і у наших, і типа что будет шмат хп страчаць. Але вот там была ідэя яшчэ, что увогуле мінус 2000 ўжо пацука, вельмі весела. Ідэі былі яшчэ з тым, каб залежна ад масці уплывалася вот пэўны стат, што, напрыклад, пікі гэта будзе на запал памнажаць атаку, хрэсце на запал будзе памнажаць абарону. Вот як раз таки, да, вельмі нешта нагадвае, нібыта нешта вельмі знаёмае. Чырве там вот як-небудзь павязана з запалам захіліваць, там пасіўна, актыўна, вот это вельмі добрае пытанне. Гэта я дагэтуль не прыдумаў, ну але гэта такое ўжо, я типа аддёргіваю сябе ад гэтых думак увогуле, бо гэта ўжо прям пытанне баланса нібыта, а я тут намагаюся да гэтага карнацца яшчэ увогуле не дайшоўшы блізка да тых механік. А звонка, як варыянт, ідэя такая цікавая прыйшла, што гэта могуць быць, калі звонка персанаж забівае ворага, апошні удар яму заўдаець, то ён даець гульцу ўзнагароду грашовую, што типа там роўны кошту ворага ці чамусьці такому памножаны на запалы. Гэта таксама якраз. Ой, то бок такія ідэі, што типа усе вось масці патрэбныя, усе масці па-свойму карысныя, типа хтосьці там заўдае шкоду, хтосьці танкуюць, хтосьці адхіліваюць, а хтосьці дае грошы, за которые потым можна купляць будзе трынкеты ці іншых юнітаў наймаць, яшчэ што-небудзь такое цікавае рабіць. Да, тут мне магчыма варта было інакш арганізаваць гэты слайды, але ўжо што паробіш, таму давай парочку слова якраз наконт Z. Z гэта вось гэты ідэечка, якую я выкарыстоўваю якраз, да.
яку я апошнім часам выкарыстоўваю ўжо больш ніж гэты тыдзень, але за гэты тыдзень я нарэшце налаштаваў. Там раней просто папярэдні дыалог я там і казаў, што я прыхварэў, можа не казаў, не памятаю. Да, хіба казаў, што акурат я быў прыхварэў, неяк не дужа шмат чаго успеў зрабіць быў, і не было ўвогуле неяк сіла вот это пярдоліцца з дыешкай. Увогуле, шчыра кажучы, вельмі дызмараліць, што вот это ты сядзіш, пярдолішся з дыешкай, яе налаштоўваеш, заместа таго, каб экшулі рабіць гульню. Вот это вот прям мінус мараль. Not gonna lie. І я яе не налаштаваў, бо мне не хапае шорткатаў, да, вот прям самое галоўнае. Могу показать в Ctrl-K-S. Открывая Keymap, вот это мои шорткаты. Я их максимально пераносіў з Rust ровера. Да, калі што, пара момантаў патлумачу лор, да, так сказать. У мяне была калісьці подпіска на JetBrains-аўскія вот гэтыя штукі, на ту пакет. І вось атрымоўваецца, я выкарыстоўваў IDE-шкі для сваіх праектаў, але подпіска скончылася, грошай у мяне цяпер няма, яе працягваць далей. Ну, як бы, лепей я вырашыў, што паэканомней быць і да, не марнаваць. Пагатоў тут вельмі добрае пытанне, ці ёсць увогуле юрыдычнае такое, што ці можна мне ўвогуле купляць іх IDE-шкі гэтыя. Ладно, неважна, сутнасць у тым, што окей, таму я, типа, не мог выкарыстоўваць, але вот на шчасце, там, акурат тут даволі нядаўна Райдер, веб-шторм, там яшчэ нейкія IDE-шкі, вот яны сталі бясплатнымі для некамерцыйнага скарыстання. Вот я якраз тады все, ура, мог выкарыстоўваць Райдер, ну, але вот хуйня, што, ну, типа, это для некамерцыйнага, а калі я Dexscaler хочу прадаваць, то это ж камерцыйная тады разробка атрымоўваецца, то бок я яго выкарыстоўваць не магу. З Rust-роверам такая ж гісторыя. Да, Rust-ровер з'явіўся раней, ніж Райдер стаў бесплатным. Ну, але ў любым разе, да, ён таксама бесплатны для некамерцыйнага скарыстання. Таму там, вот, по факту, де юре, я яго магу выкарыстоўваць, напрыклад, да, там для нейкіх сваіх асабістых праектаў, для вот, open-source разробкі. Напрыклад, калі вот яшчэ на GameJam гульню рабіць, якую я не планую потым прадаваць, зразумела, то это таксама атрымоўваецца, будзе некамерцыйная разробка. Да, таму, типа, калі я так разумею, у гэтых выпадках можна, але да, зноў жа, а вот для разробкі Dexscaler мне не падыходзіць. Ёсць з бясплатных, вот прям полностью бясплатных, вот ёсць VS Code і Z. VS Code я таксама намагаўся, таксама нешта тыкаўся. Не падабаецца мне ўвогуле VS Code. Вот, ну, типа, ну, нейкія ў мяне такія з ім дужа цёплыя зносіны, нешта вайбова не падабаецца. Але, да, вот я таму пераскочыў на Z, узгадаў вот пра эту IDE-шку. Вось зараз, ну, на гэтым тыдні вот прям актыўна намагаўся яе падагнаць пад сябе, але у меня тут, ну, вот прям шмат якіх шорткатаў не хапае. То бок мне не хапае вот магчымасці пераключацца, типа пераскокваць з функцыі на функцыю па загалоўках. Там магчымасць, да, каб рухаць, ну, типа вот блокамі зрушваць між сабой. Ace-джампа не хапае, то бок што ты можаш Alt-Enter націснуць, і там літары падсвецяцца, ты пішаш літары, оно там цябе там перакідвае на месца пэўнае. Alt-Home, яшчэ, да, перахода наверх, на низ не хапае, то бок што вось, напрыклад, у мяне адкрыта вось гэты, там Sparkle, модуль, да, это модуль атрымоўваецца, а я ніякім абсалютна, блядь, чынам я не магу патрапіць наверх, ну, типа, адсюль. То бок, вот, тут реально outline, типа, і всё, і всё. А як наверх патрапіць, то бок на ўзровень вышэй, у модуль unit, толькі калі вот прям адкрыць Finder, і тут unit, і тут перайсці, і вось гэта ён. А так вот relatively я не знайшоў ніяк абсалютна. Select next, shift, не, гэта я знайшоў, гэта ўжо іншае. Магчыма, яшчэ штось. Ну, кажа, ну, вот ёсць моманты, што не хапае. Тут яшчэ ў мяне тэма дэфолтная. Я даволі шмат тэмаў пераспрабаваў, мне ніякая не спадабалася.
Там максимум, што бліжэй за ўсё да таго, што я хацеў бы, Даркула, вот это. Але нешта я паюзаў, мне вочы забалелі. Яшчэ тут і вось такі, блядь, вось такі вось приколы. Типа, што за хуйня? Чаму яна такая страшная, блядь? І тут і дуешка дыравая. Типа, реально тут дырка просто меж полеры просвечивает. Типа, лол. Типа, что? Ну, тому я уже подумал, ладно, похуй, давай просто дефолтный. Я не памятаю, какая дефолтная тут. Ой, вот это смешно, мне вот это подобається, що на полупразристе. Магчыма, якусь іншую полупразрыстую я б скарыстаў. Так, не далістацца бы выпадкова да светлых тэмаў, а то сейчас як флешбэнгніць. Ай, блядь! Тихо, дурак. По факту похуй. Смешно. Вот это прикольно. Але типа якого хера такі светлый вот этот акцентный колер. То бок белое на светлым и вельмі кепска читается. Хз. Simple Dark. Вот это хіба дефолтный, да? Короче, спадзяюся, это яно. У любым разе пофиг. Потым бажа знайду. Хіба ж яно, ладно. Неважно, вось гэта ўсе моманты. Але я подумал, шчыра кажучы, вот нешта подумал, что, блядь, так-то? Може, все-таки VS Code? Ну, типа, ужо яно гучыць як бы doable, прынамсі. Тут у меня самая вялікая праблема, ну, мне трэба шорткаты. І мне здаецца, што ў VS Code все-таки маюць быць гэтыя шорткаты. Даведаемся на наступным тыдні, карацей. Так што, да, вот анонс, што вельмі можа быць, што там на наступным тыдні ўжо будзе все-таки VS Code. Лол. Але все-таки вот якраз тэма, про якую я хацеў бы пагаварыць раней, але тут паслядоўнасць пераблыталась, карацей, Scope Creep. Вот такая рэч. Хто знаёмы з разробкай, вот можа ведае, хто не знаёмы, Scope Creep гэта тэрмін для пазначэння сітуацыі, калі разробка разрастаецца, то бок вось якраз такі скоп гульні разрастаецца, калі вось пачынаюць дадавацца усялякія ідэі, усялякія вот прыдумкі ствараюцца, і потым типа все, у цябе нейкая маленечкая гульнюшка, которую можна за месяц зрабіць, перарастаюць у AAA на праект на 9 гадоў і $1 billion бюджэта. Это хуёва. Это вельмі нядобра, калі так адбываецца. Калі так адбываецца, відавочна, трэба абрызаць гэты скоп. І вось я таксама адчуваю, што мне варта было б гэта зрабіць. Да, я ўжо гэта рабіў. Хто памятаюць, магчыма, калі нехто ўвогуле глядзеў тыя дыалогі, калі нехто ўвогуле глядзіць гэты дыалог. Была прям вельмі падобная сітуацыя, калі я выразаў экшн-карткі. Вот тады, да, пашлі пад нож. Вот яно прям вельмі спрасціла. Да, але потым увогуле Декскеллер стаў з декбілдера ператварыўся ў RTS гульню, і цяпер, я думаю, яшчэ ў мяне ёсць ідэі, як падспрасціць I hope гэты праект. Тут я типа реально, што вельмі прям зразумеў, што реально, блядь, якія словы паразіты, просто гамон. Я вельмі выбачаюся перад кожнай жывой душой, якая стане вось гэта глядзець. Але уласна, блядь, я зразумеў, вот прям цудоўна, што рабіць проста гэта складана. Рабіць складана гэта проста. Вот такі вот парадокс. Так сказаць. Я до таго, што зрабіць якую-нибудь простенькую гульню, дакладней вот якраз таки придумаць простенькую гульню, невялічкую, вот каб хутненька яе можна было зрабіць. Ну і відавочна, каб было хоць што там гуляць, да? То гэта складана, насамрэч рэч. А придумаць там нешта комплекснае з мільёнаў сістэмаў, з мільёнаў усялякіх вот этих падсістэмаў, гэтак далей, гэта вообще як нехуй, я типа реально просто на хаду могу сачыняць, што вот на гэты RTS там дадаць можна і будоўлі, будоўлі будаваць, квесты браць, там NPC з імі размаўляць, там наратыў дадаць, яшчэ што вот юніты, вот эти ворагі, яны будуць часам пракачвацца, яны будуць яшчэ, не знаю, тоже захопліваць іншыя тэрыторыі, табе трэба будзе перастаўляць, короче, вот на ходу просто сочиняю. Вот это складанные всякие хуйни, вот это можно без конца просто рабіць. А каб зрабіць, каб было просто,
гэта ўжо уласна складана. Гэта ўжо трэба прям думаць. Вельмі спадзяюся, што я смагу нешта прыдумаць, каб зноў жа было штосьці цікавае і пры гэтым не комплексна. Мне, дарэчы, нават цікава стала, колькі часу я ўжо тут сяджу, балакаю. Ужо 25 хвілін. Ё-маё, ё-маё. Спачуваю вам. Уласна, я хацеў вот якраз-такі сфокусаваць увагу вось на якраз гэтым, вот гэтай штукі, што ёсць масці, ёсць спарклы, яны пракачваюцца, типа, што ёсць масць, ёсць статы, ёсць яшчэ штось, я пакажу, сколькі тут ужо статоў. Тут гэтага суперпрымітыўнага нечага, колькі у кожнага юніта статоў. У іх ёсць sparkle charge rate, да, наколькі хутка заражаецца гэты спаркл. У іх ёсць атак, ну, ён жа дамаг, да, сколькі яны шкоды заўдаюць. У іх ёсць movement speed, у іх ёсць максімальнае здароўе, у іх ёсць хуткасць, якой яны чараць сваю атаку. Да, там, ад момента, калі яны вырашылі, што яны хочуць атакаваць, да момента, калі вот яны actually дадуць пізды камусьці. У іх ёсць defense, колькі яны, типа, блакуюць уваходныя шкоды. У іх ёсць sparkle capacity, да, то бок колькі шмат трэба вось гэтага зарадзіць запала, каб стала на адзін больш, да, вот это запала. Да, вот ужо нейкая хуйня, типа, што заблытанае, незразумелае, такое трэба тлумачыць, не буду марнаваць час, но яшчэ ёсць рэндж атакі, да, то бок вот это вот супер прымітыўная дэмка, што яны просто 3 чувакі хуяраць адзін аднаго бясконца, нават без смерці. Типа, і вот сколькі ўжо ўсяго тут ёсць. Гэта, відавочна, трэба будзе пазбаўляцца. І зноў жа спадзяюся, да, у мяне ёсць ідэі, у мяне адна з галоўных ідэй, што я хачу зрабіць, пэўна, каб все-таки быў наш нейкі галоўны герой, каб мы вот менавіта ім кіравалі і каб мы типа за яго хадзілі, ну, ад іншым юнітам просто аддавалі приказы, каб, ну, просто, да, вот гэта по факту яно не вырашваць праблемы, которые да гэтага я апісваў, але на вырашваць будучыя праблемы, га-га-га, як круто, вырашваем будучыя праблемы, з тым, што типу, з пераходамі між узроўняў, з чым я сутыкнуўся яшчэ, калі юніцёўскую версію рабіў, Декскеллера папярэднюю, што там, калі ты пераходзіш між узроўнямі, вот это тыкаць, а як перахадзіць, а як зрабіць, типа, а што яно туды-сюды па мапе, типа, ну там, акей, з картамі вот яно вельмі добра было, што ці реально просто твоя колода, грубо кажучы, у тебя на руках заўсёды, вот это цудоўна, это прям добра было. Але цяпер з гэтымі юнітамі, типа, по-тупому будзе, што типа, ты пераходзіш на ўзровень, а як пазіцыю іх пераносіць, а як іх захоўваць, типа, не будзеш же ты іх кожны раз у кішэню збіраць і потым выстаўляць кожнага ручкамі назад. Калі іх што будзе, напрыклад, типа, непрыкольна, да? Такая ж хуйня. Галоўнае, увогуле, вот галоўнае, да чаго я прыйшоў, што сапраўды, пэўна, наступнымі крокамі я буду займацца менавіта максімальна базавымі механікамі, то бок вот, я ўжо пайшоў там рабіць масці, рабіць гэтыя спарклы, яшчэ што-небудзь, дастаты, афекты, блок, атака, гэтак далей. Вось ускладняць, але пры гэтым, што ў мяне юніты нават не паміраюць, не кажучы ўжо аб чымсьці іншым. Таму я зноў жа думаю, буду спрабавацца, буду імкнуцца да таго, каб ісці іншым шляхом, каб іх прымусіць, ну, просто рабіць вот супер простенькі геймлуп, што просто, што у нас вось зноў жа будзе наш чувак, мы просто будем хадзіць, яны просто будуць піздзіцца, калі там нехта наш памірае, мы праігрываем, калі мы забіваем усіх ворагаў, то ўсё, мы перамаглі, мы можам ісці далей. І ўсё, мы ідзём далей. Все, супер простенькое. І потым, типа, ужо вот так вот разрастаць якраз такі з больш прадметнага, то бок не просто нейкія механікі ў вакууме і, типа, у фантазіях прыдумляць, як яны крута будуць між сабой взаимодзейнічаць, а вот прадметна, вот прям на жывым прататыпе нейкім такім сабе. Да, я вельмі актыўна рукамі вашу сяжу перад экраном, трэба вот это было адкрыць, прынамсі. Да, I'm so sorry, все, я згубіў всю аўдыторыю, усе 2,5 чалавекі, што глядзелі гэтае відэо, уключна мяне, уключна са мной, і ўжо яны все сышлі, ўжо закрылі відэо, attention span скончыўся, sadly, ну.
Ой, окей. Да, власна, планаў шмат, працы шмат, рабіць шмат, часу не шмат. Вже часу реально фактычна няма. Асабліва, калі ўлічваць, што ў мяне, блядь, скрин-тайм у тэлефоне 6 гадзінаў на Ютубе, блядь, за праглядам відосікаў па балатры. Ай-яй-яй. Окей. Ну, власна, дзякую за прагляд. Убачымся праз тыдзень. Спадзяюся, з большай колькасцю контенту. ББ.